Вас вітае інфармацыйная служба телеканала МКТБ, я Леся Ушакова. У эфире навіны час мясцовы, галоўнае сёння. По прызванню і размеркаванні на працу раённай медыцынскія установы цэнтральнага рэгіёну заступілі маладыя ўрачы і медсёстры. Барацьба за экалогію. 9 тонн ядахімікатаў вывезены з Маладзечаншчыны. Стартап магчымасцяў для школьнікаў і студэнтаў. У Маладзечні адбылася сустрэча моладзі са сталічнымі спікерамі. По прызванню і размеркаванні на працу раённай медыцынскія установы цэнтральнага рэгіёну заступілі амаль 900 маладых урачоў і медсёстраў. Сёння яны ўжо аказваюць дапамогу хворым у раённых бальніцах і паліклініках Мінскай вобласці. Акрамя таго, больш за 300 чалавек праходзяць інтэрнатуру. Урачы вузкай практыкі, вузкія спецыялісты, медсёстры – такія спецыяльнасці запатрабаваныя ў рэгіёне. На Маладзечаншчыну прыйшлі працаваць 8 дзясяткаў медыцынскіх работнікаў. За кожным з іх замацаваны вопытныя настаўнікі, больш сталыя калегі, якія курыруюць дзейнасць маладых медыкаў, дапамагаюць замацаваць тэарэтычныя веды і набыць практычныя навыкі. Рашаючая роля супольнасцяў. По такім дэвізам пройдзе сёлета сусветны дзень барацьбы са СНІДам. Пра гэта паведаміла на пасяджэнні ідэалагічнага актыву раёна урач-эпідэміёлаг Маладзечанскага занальнага цэнтра гігіены і эпідэміялогіі Маргарыта Працкова. Праблема ВІЧ-інфекцыі захоўвае сваю актуальнасць і нагадвае людзям пра сваё існаванне. У Беларусі налічваецца каля 22 тысяч людзей, якія жывуць з ВІЧ, і кожны дзень лічба павялічваецца на 6-7 новых выпадкаў. У Маладзечнай зарэгістравана 116 выпадкаў захворвання. Разам с тем знать свой ВИЧ-статус – это просто и доступно. Для того, чтобы обследоваться, все условия созданы. Можно обследоваться доступными методами в поликлинике. Это все безопасно, это все бесплатно, это все можно сделать анонимно. Более того, сейчас в аптеках продаются слюновые тесты на ВИЧ-инфекцию, и вы дома можете в течение 10 минут узнать, есть у вас ВИЧ-инфекция или нет. Для чего это? Для того, чтобы получить доступное, бесплатное лечение. Справа міласэрнасці і гуманізму. У Мінску узнагародзілі пераможцаў рэспубліканскага конкурсу для журналістаў «Чырвоны крыж у Беларусі і свеце». Першае месца сярод электронных СМІ прысуджана нашаму тэлеканалу. Перамогу рэдакцыі прынесла серыя сюжэту нашага карэспандэнта Аллы Маркелавай. Журналіст у сваіх матэрыялах асвятляла розныя аспекты дзейнасці маладзечанскай арганізацыі «Чырвонага крыжа». Усе творчыя работы атрымалі прызнанне ў журы конкурса. Пераможцаў і прызёраў павіншавалі міністр інфармацыі краіны і генеральны сакратар беларускага таварыства «Чырвонага крыжа». У якасці ўзнагарод карэспандэнтам уручылі дыпломы, сувеніры і кнігі. Барацьба за экалогію. Буйная партыя пестыцыдаў была вывезена з Маладзечаншчыны. 90 тонн хімічных рэчываў захоўваюцца на хімбазе Маладзечанскага райаграсервіса ў вёсцы Красная. Сюды ў канцы 90-х гадоў гаспадаркі ўсяго раёна дастаўлялі хімічныя рэчывы пасля таго, як дзяржава прызнала пестыцыды шкоднымі. Тэрмін выкарыстання хімікатаў даўно мінуў, але да гэтага часу яны адносяцца да ліку небяспечных злучэнняў. 25 тысяч рублёў такая сума была выдаткавана ў минулым годзе з раённага бюджэта на утилизацию пестицидов. Отправлена первая партия непригодных пестицидов в количестве 80 бочек. Всего на складе хранится 700. Так, вот это вот первый транш. Надеемся, в дальнейшем, в течение следующего года вывезем все пестициды со станции УША на хранилище в Челиках. Пестициды вывозятся в Гомельскую область, где находится один у Беларуси полигон для захоўвання ядахімікатаў. Гарачыя выхадныя. 24 лістапада ў вёсцы Вязанка гарэў легкавы аўтамабіль «Лада-2101». Год выпуска і дзяржнумар машыны устанаўліваюцца. У выніку пажару транспарт пашкоджаны агнём. Прычыны пажару дадзены ўладальніка аўтамабіля таксама яшчэ патрэбна выявіць. А ў вёсцы Маліноўшчына адбыўся пажар шлакабетоннага жылога дома з цаглянай прыбудовай. Агнём пашкоджана перакрыццё столі. Прычына пажару высвятляецца. Мяркуемая версія парушэння правіл эксплуатацыі печнога ацяплення, а менавіта трэшчына ў дымаходзе. Супрацоўнікі МНС нагадваюць, пазбегнуць пажараў можна толькі ў адным выпадку, калі выканаць усе неабходныя мерапрыемствы да пачатку ацяпляльнага сезону, а таксама выконваць правілы пажарнай бяспекі пры эксплуатацыі печнога ацяплення. Чый велосипед? У Маладзечанскі раў звярнуўся гараджанін і паведаміў, што паблізу магазина «Ника» на Старой плошчы на працягу 3 тыдняў стаіць велосипед у раме чорна-зялёнага колеру.
Ровер быў прымацаваны тросавым замком. Супрацоўнікамі міліцыі праводзіцца праверка. Устанаўліваецца асоба ўладальніка мотатранспарту. Маладзечанскі раўс просіць грамадзян, якія што-небудзь ведаюць пра ўладальніка веласіпеда, паведаміць па тэлефонах, якія вы бачыце на экранах, ці па адрасе горад Маладзечна, вуліца Галіцкага, 23. Стартап магчымасцяў для школьнікаў і студэнтаў, краўдфандинг, тэлеграм-стікер-пак і сацыяльнае кіно. У гімназіі каледжа мастацтва горада Маладзечна адбылася сустрэча моладзі са сталічнымі спікерамі. Падрабязней у наступным матэрыяле. Эпоха інтэрнета, так кажуць пра 21 стагоддзе. Час прымушае чалавека камунікаваць праз сацыяльныя сеткі, працаваць з дапамогай сусветнай павуціны, нават вучыцца. Магчымасцяў безліч. А вось як імі правільна скарыстацца, гэта ўжо мэта адукацыйнага мерапрыемства. Арганізатарам івента для моладзі выступіў фонд Арганізацыі Аб'яднаных Нацый у вобласці народанасельніцтва. Мы говорим о таких навыках, как мультизадачность, коммуникативность, творческий подход к решению проблем. То есть это те навыки, которые на сегодняшний день в мире становятся решающими для того, чтобы успешно продвигаться в жизни для ребят. И мы начали такой проект совсем недавно. Мы провели одно из мероприятий в городе Кобрине, в Брестской области. Вот второе мероприятие в Молодечно. Можно, наверное, найти вот эту корреляцию, да, о том, что, мне кажется, именно вот эти мастер-классы, они очень хорошо лягут на ту основу или на те знания, которые есть уже у ребят, которые учатся в гимназии, колледже искусств именно. Поэтому это и творчество, это и пиар, и дизайн, мастерская социального кино. То есть вот все то, что действительно может пригодиться им в жизни. Думаю, что сегодняшний стартап – это возможность детей реализовать себя, учиться чему-то новому и интересному. Конечно, важно то, что это инновационные методики. Это новое, внесенное абсолютно в развитие образования в целом. Потому что именно с помощью вот таких технологий современных дети могут более развиваться, более иметь свои навыки. Ну и, конечно, быть компетентными сегодня в тех сферах, которые мы считаем, они должны изучать и делать. Спікеры са сталіцы падрыхтавалі заняткі для моладзі. На галоўным месцы бяспека. Інтэрнэт дае магчымасці без межаў, але не гарантую на захаванне дадзеных. А таму тэма стала першай у спісе стартапа. Моладзь даведалася, як абараніць свае гаджеты, інфармацыю ад зламыснікаў, якімі праграмамі варта карыстацца для гэтага. А ўжо пасля юнакі і дзяўчаты дазналіся, як рэалізаваць сябе праз краўдфандинг і мультимедыя. Меня пригласили провести мастер-класс, поскольку мы в рамках мастерской социального кино проводим различного рода образовательные мероприятия. И вот в рамках данного мероприятия у меня будет такой, скажем, мастер-класс, мини-тренинг о том, как снимать фильмы, видеоролики. Ну, конечно, громко сказано. Вот. На самом деле ребят потренируются придумывать и визуализировать свое творчество. Современная молодежь, она более, как сказать, у них больше есть предпринимательских жилок и стремление организовывать что-то новое, но, к сожалению, мир устроен так, что без денег очень мало чего можно сделать. И современный мир дает какие-то определенные инструменты для того, чтобы у детей, у молодежи, у всех предприимчивых людей появилась эта возможность. Мне кажется, что это будет очень хорошей мотивацией для ребят что-то организовывать, не знаю, придумывать какие-то новые интересные продукты, реализовать свой творческий потенциал, учиться работать в команде и, в принципе, в дальнейшем может определить какие-то их склонности к развитию и определенному направлению своей будущей деятельности. Майстар-класы праходзілі паралельна. Пакуль адны вучні пазнавалі сакрэты паспяховага краўдфандинга, іншыя вучыліся самі ствараць стікер-пакі. Малявалі эскізы, пасля з дапамогай спікераў маглі запампаваць свае працы ў месенджер Telegram. Стартап магчымасцяў інавацыйнай методыку ў развіцці адукацыі. Гэта бясплатнае дапаўненне акадэмічных ведаў сучаснымі, так сказаць, навыкамі будучыні. Як паведамілі арганізатары, такія адукацыйныя мерапрыемствы будуць ладзіцца і далей. Алеся Ушакова, Іван Бялкоў, МКТБ. Чорная пятніца вялікіх магчымасцяў. Ужо ў гэту пятніцу ў гандлёвым цэнтры Дана Мол у Мінску беспрэцэдэнтныя зніжкі. Час для пакупак з максімальнай выгадай.
Черная пятница больших возможностей. 29 ноября в торговом центре Дана Молл беспрецедентные скидки. Время для покупок с максимальной выгодой. Скидки до 80 и даже 90%. По специальным и очень привлекательным ценам предложат не только одежду и обувь известных мировых брендов и лучших отечественных производителей. Со скидкой можно будет купить бытовую технику и электронику, хозяйственные и товары для домашних питомцев. Специальные акции проведут и на фудкорте. Праздник больших покупок должен быть приятным во всех отношениях. В торгово-развлекательном центре Дана Молл магазины тех же мировых брендов, которые работают в Варшаве, Вильнюсе, Барселоне и Берлине. И уровень цен в минских салонах этих компаний в эту пятницу будет таким же, как и в других европейских странах. Большой шопинг здесь стал привычным и уже не требует поездок за границу. В этом году Черная пятница плавно перейдет в черный уикенд. Праздник больших покупок будет по-настоящему грандиозным. Апошні месяц восені падыходзіць да свайго завяршэння. Зіма паступова набліжаецца. З раніцы выпаў снег і стварыў для гараджан святочны настрой. Але сіноптыкі абяцаюць, што 27 лістапада тэмпература павысіцца на пару градусаў вышэй за нуль. На працягу сутак будзе пераменная воблачнасць, а на дарогах слізка. А таму варта быць асцярожнымі і выбіраць зручны абутак. Дзяржаўтаінспекцыя нагадвае аўтааматарам пра рызыку выкарыстання летняй гумы. З 1 снежня ДАІ будзе штрафаваць неадказных кіроўцаў. Больш падрабязна пра надвор'е адразу пасля кароткай рэкламы. Не пераключайцеся. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.